Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і яе прамовы. Днямі кіраўнік Беларусі даручыў КДБ разабрацца з распаўсюднікамі фэйкаў пра сітуацыю з захворваннямі на каранавірус у Беларусі. А 25 сакавіка супрацоўнікі дэпартаменту фінансавых расследаванняў затрымалі галоўнага рэдактара ежедневніка Сергея Сацука. Нібыта яго падазраюць у хабары. Як ва ўмовах атрымання абмежаванай інфармацыі ад дзяржаўных органаў працаваць журналістам і пазбегнуць абвінавачванняў у распаўсюдзе фэйкаў? Ці рэальна дамагчыся ад Міністэрства аховы здароўя максімальнай адкрытасці ад сілавікоў спынення пераследу журналістаў? Пра гэта мы сёння і пагаворым з маімі гасцямі ў студыі. А гэта старшыня Беларускай асацыяцыі журналістаў Андрэй Бастунец і медыаэксперт Паўлюк Быкоўскі. Добрый день, шановное господарство. Ну, вось бачыце, ўсё ж таки мы рэагуем на ситуацию с коронавирусом. Ну, дакладней, Паўлюк рэагуе і вось прыйшоў у масцы. Дарэчы, наколькі я ведаю, у іншых краінах, той же самой Украіне, жывыя эфиры так вось пераважна і вядуць. Так что, Андрей, вот мы трэба даганяць. Мой працадаўца патрабуе, каб я у месцах, дзе ёсць іншыя людзі, быў у абароненым стане. Трэба ў першую чаргу пераходить на онлайн-форматы конференцию. Ну, дарэчы, я так думаю, што можна ўжо анансаваць, што бліжэйшымі днямі Еўрарадыё таксама будзе вымушана перайсці да нежывых эфіраў ужо са студыі, а жывых эфіраў, такой онлайн-трансляцыю з месцаў самаізалявання, у якія мы перайдзем. Але, тым не менш, да сённяшняй сітуацыі. Паўлюк, ўсё ж таки медыаэксперт, але і журналіст. Калі ты пачуў вот гэта выказванне Лукашэнкі, зварот да старшыні КДБ спадара Вакульчыка, вот каб КДБ разабралася з распаўсюднікамі фэйкаў, якая была першая рэакцыя? Ну, натуральна, калі такі загад даецца сілавой структуры, то ўзнікае пытанне, ці будуць яны займацца набыццём зорачак, падыманнем вагі свайго ведомства, ці яны будуць сапраўды займацца тым, што ім даручылі, бо само па сабе барацьба з фэйкамі это нармальна. А вось калі пад выглядам барацьбы з фэйкамі робіцца нешта іншае і адбываецца пераслед незалежных журналістаў, гэта зусім іншы працэс. Даволі часта у шмат якіх краінах зараз, калі ёсць пэўныя абмежаванні на свабоду слова і на свабоду, увогуле, на правы чалавека, гэтым карыстаюцца кіруючыя структуры для таго, каб заадно вырашыць і дадаткова некаторыя іншыя задачы. Ну і калі ўжо загаварылі пра фэйкі, то, як вядома, нараджаюцца яны там, дзе у журналістаў найперш у грамадскасці ўвогуле недахоп інфармацыі. Чаму вот Беларуская асацыяцыя журналістаў выступіла з адкрытым зваротам, з такім патрабаваннем да Міністэрства аховы здароўя? Нібыта ж так хвалілі Мінздароўя, яго прэс-службу за тое, што яны нібыта даюць добрую інфармацыю ўсю. Крыху перахвалілі да таго моманту, калі мы прынялі гэтую заяву, ўжо сітуацыя змянілася, і мы побачили, что чем больше напруженной была ситуация в Украине, тем меньше информации, тем больше завуалированной форме она давалась, я скажу так, электорату, бо тое, як гэта падавалася, гэта ёсць адносін да электарату, а не да народу, не да грамадзянаў краіны. Так не мусіла быць, і гэта нас, прабачце за тавталогію, прымусіла прыняць гэтую заяву, тым больш, што менавіта недахоп афіцыйнай інфармацыі, менавіта недахоп дакладных звестак ён і прыводзіць для таго, што гэтыя лагуны запаўняюцца вось тымі самымі фэкамі, супраць якіх дзяржава нібыта збіраецца змагацца, а насамрэч яна дае прастору для гэтага. Пра гэта мы і пісалі ў сваёй заяве, і, дарэчы, падтрымалі і выступілі сваімі заявамі і Тутбай, і Белапан, і гэта паказвае, што гэта праблема існуе.
Паўлюк, калі вот была такая заява ўсё ж таки бажа, але тым не менш вот журналісты как бы такой форме звярнуліся пэўных СМІ да прэс-службы і да міністэрства аховы здароўя, калі задалі пытанне са сторонак сваіх там інтэрнэт-сторонак і гэтак далей. Як ты лічыш, это нормально вот так вот задаваць, звяртацца да чыноўнікаў такім чынам задаваць пытанні? Ну, гэта не ёсць звычайная нармальная практыка журналістаў, але гэта ёсць просто крык, гэта ёсць рэдакцыйная пазіцыя, бо рэдакцыі такім чынам паказваюць, на чыім баку, уласна кажучы, праблема з распаўсюдам інфармацыі. Бо, глядзіце, калі учора мы ў тэлеграм-канале Міністэрства аховы здароўя прачыталі інфармацыю пра стан захворвання на каранавірус, з гэтай інфармацыі можна было зрабіць вельмі розныя высновы, колькі ў нас зараз выяўленых інфікаваных на каранавірус. Бо трэба было складаць нешта, аднімаць нешта, разумець, што маецца на ўвазе, хто хворы, а хто з'яўляецца вірусаносьбітам, а не хворы. Там гэтай інфармацыі не было. І, уласна кажучы... Прэс-служба не інфармацыю выдала, а загадку выклала. Гэта была загадка. І вот я асабіста звярнуў увагу на гэты момант, а потым тое, што падлічылі журналісты атрымалася так аднолькава падлічылі, але разам з тым гэтую лічбу я спраўдзіў толькі на мапе інстытута Хопкінса, дзе, напэўна, па нейкім іншым канале атрымлівалі ўсё ж такі інфармацыю. Яна супала, але яна магла і не супасці, бо пры такіх туманных фармулёўках мы можам атрымаць все, што заўгодна. Андрэй, заява Баш. Яна была апублікавана, яна была, я так разумею, перададзеная, ну, накіравана там па пошце, па электроннай пошце ў адпаведнае міністэрства. Адказ. Вот адказ, ладно, там по заканадаўству 15 дзён у іх ёсць на адказ, але рэакцыя нейкая была ці не была? Вось рэакцыя, вось зараз яна ёсць рэакцыя з боку аднюдь не дзяржавы. У дзяржавы ёсць 15 дзён, гэта вельмі такі тэрмін мяккі. Звычайна гэта месяц. Мы, дарэчы, звярталіся яшчэ 2 месяцы таму ў Міністэрства інфармацыі з пытаннем пра змену заканадаўства у галіне СМІ, якія агучыў міністр наконт фэйкаў, дыпфэйкаў. Мы па сёння не атрымалі адказу, хаця прайшло ўжо 2 месяцы, а законам тэрмін устаноўлены месяц. Таму наўрад ці мы дачакаемся пэўнага адказу, але з іншага боку я ведаю, што ўсё ж такі гэтыя звароты, ці то яны накіраваны згодна з заканадаўствам аб зваротах грамадзян юрыдычных лиц, асобаў, ці яны размешчаны ў сродках масавай інфармацыі, яны ўсё ж такі робяць сваю справу, яны ўсё ж такі пэўны ўплыў на тых асобаў, якія прымаюць рашэнні ў гэтай краіне, аказваюць. Паўлюк, ведаеш, я учора вечарам ці сёння з раніцай, уже неважна, пачытаў у Фейсбуку допіс аднаго чалавека, не будзем называць імя, які напісаў так вот, ну, па выніках вот і гэтых зваротаў Башы, зваротаў патрабаванняў журналістаў да Міністэрства аховы здароўя і ў іншых усіх там адпаведных устаноў, якія прымаюць рашэнне, якую інфармацыю даваць і ў якім аб'ёме і гэтак далей, маўляў, такі быў тон. Вось я, пачынаючы з канца студзеня, пачаў крычаць, што трэба ўводзіць каранцін, што трэба даваць інфармацыю, што трэба рашуча нешта рабіць, а журналісты, яны там радаваліся, як прэс-служба Міністэрства аховы здароўя пачала весці тэлеграм-канал, яны там нешта там мякка прасілі ў іх каментары, і толькі вось зараз яны нарэшце саспелі да таго, але вот з чым яны займаліся раней? Вот што журналісты павінны былі рабіць раней, і ўвогуле ці такія прэтэнзіі да журналістаў, што яны нібыта вось толькі зараз запатрабавалі, і то ў мяккай форме, каб ім давалі інфармацыю, мол, запозна. Ну, людзі, натуральна, маюць права на розныя ацэнкі, і сапраўды розныя журналісты паступалі па-рознаму. Але калі казаць пра журналістаў, якія працавалі прафесійна, то яны заўсёды прафесійна спрабавалі адсочваць гэтую сітуацыю. І пакуль
не было за што крытыкаваць прэс-службу міністэрства аховы здароўя, яны яе хвалілі, бо атрымлівалі інфармацыю. Але тут яшчэ ёсць важны момант. Журналіст па вызначэнню дылетант, і ён не можа ацэньваць сітуацыю. Нам патрэбны доступ да экспертаў. Тут у нас якраз ёсць праблема з доступам да экспертаў. Бо што мы на сённяшні момант маем? Дакладныя ці недакладныя лічбы дае Міністэрства аховы здароўя. Хутчэй за ўсё дакладныя. Але што это за лічбы? Это колькасць выяўленых вірусаваных людзей. Колькі насамрэч не выяўленых, мы не ведаем. Мы не ведаем, ці ёсць падставы для таго, каб дзяржава прымала нейкія меры, якія абмяжоўвалі бы свабоды. Бо каранцін это можа прымацца на ўзроўні і мясцовым узроўні. Ёсць надзвычайная сітуацыя, ёсць звычайнае становішча. Это все розныя меры, і яны абавязкова абмяжуюць нашыя свабоды. І важна, каб это рабілася законным шляхам. І не проста казаць, увядзіце каранцін. Трэба, каб было меркаванне экспертаў, якія скажуць, што зараз ёсць падставы для ўвядзення каранціна. Каранцін вводзіцца на такі-то тэрмін. Каранцін вводзіцца ў адпаведнасці з такім-то законам. Падчас гэтага каранціна трэба будзе хадзіць на працу, нельга будзе хадзіць на працу, будзе нейкі рэжым. Вот зараз мы маем прыклад Расіі, дзе уводзяцца нейкія абмежавальныя меры, якія не спасылаюцца на закон. Яны уводзяцца так, што абсалютна немагчыма зразумець, што адбываецца насамрэч, і мы ў сацыяльных сетках бачым відэазапісы, як паліцыя ездзіць і кажа, што уведзены каменданцкая гадзіна, але насамрэч, як аказалася, гэта было свавольства тых паліцэйскіх. Роўна так жа, калі не будзе гэта рабіцца адкрыта, не будзе рабіцца абгрунтавана і не будзе рабіцца на законнай падставе, можа адбывацца і ў нас. Я бы не хацеў, каб у нас это адбывалася вось такім хаатычным шляхам. Ну так, сапраўды, вельмі шмат інфармацыі прыходзіць, і спраўдзіць яе ніякім чынам немагчыма. Я, да прыкладу, сёння перапісваўся раніцай з адным нашым вядомым беларускім музыкантам, паколькі я вот не спытаў дазволу у яго, ці магу я агучваць яго імя, таму не буду. Я ведаю, што ён прыхварэў. І пытаюся, ну як тваё здароўе і чым ты хворы? І ён кажа, а я не ведаю, чым я хворы. Я прыйшоў у паліклініку, і мне сказалі, мы тебе не можем праверыць на каранавірус, тэстаў нема. Як так нема? Вот так нема, і вот спраўдзіць, не спраўдзіць эту інфармацыю мы ніякім чынам не можам, таму што ў паліклініках кажуць, звяртайцеся ў Міністэрства аховы здароўя, у Міністэрства аховы здароўя ёсць праблемы атрымання. Я магу проста на гэта адрэагаваць так, што ёсць зараз заяўленая працэдура, хто і як праходзіць тэсты. І вось ваш калега не мог трапіць у гэтую працэдуру, калі ён не быў за мяжой і не кантактаваў з асобамі, якія вызначаны, што яны хворы на каранавірус. Але колькі людзей былі побач з ім у кавярні, з якімі ён сутыкаўся, ехаў в метро там ці дзесьці яшчэ, гэтых людзей мы не ведаем. І таму сама па сабе працэдура добра, што яна ёсць, кепска, што у нас няма магчымасці правярацца тады, калі у нас узнікаюць нейкія сумневы. Я думаю, што апошнія падзеі, апошняя інфармацыя, вот ужо гэтую працэдуру павінны былі ануляваць як тэрміны Пуціна, таму што ўжо вядома, што дзе-то там у рэгіёнах, на вёсцы людзі з нейкімі падазрэннямі на каранавірус, прычым гэтыя людзі сцвярджаюць, што яны не толькі не былі за мяжой, але і фактычна ні з кім не кантактавалі. Ну, мы не ведаем, не будучы экспертамі, што канкрэтна там адбылося, але мы, як людзі, якія працуюць з інфармацыяй, ведаем, як можна не дапускаць панікі. Людзям трэба даваць інфармацыю, даваць магчымасць праверыцца. Сапраўды, гэтыя тэсты каштуюць нейкія грошы. Магчыма, хтосьці можа это зрабіць, калі было б дазволена, за свой кошт. Камусьці бы гэта аплаціла дзяржава, калі это робіцца на добраахвотнай аснове. Вось у нас зараз такой магчымасці няма. Вот, допустим, прыклад той же самай Расіі, там ужо з'явіліся прыватныя кампаніі, якія могуць это рабіць. Гэта ў нейкай ступені задаволіць попыт, і менш людзей будзе хвалявацца. Іншае пытанне, што наколькі это будзе справядліва, што не все змогуць праверыцца, бо не ўсе матэрыяльна это могуць пацягнуць. Але, ну, хоць нешта трэба рабіць. Ну, тут яшчэ ёсць адно пытанне, акрамя справядлівасці, пытанне ў якасці і ў выніках, бо ўжо ж вядома, што там Іспанія і іншыя нейкія краіны ўжо адклікаюць тэсты, якія атрымалі з Кітая, і каля 30% гэтых тэстаў яны аказаліся неякаснымі. Гэта можа быць, ну, гэта ўжо асобная тэма, бо гэта хай спецыялісты пра гэта насамрэч размаўляюць. Мы можам размаўляць пра доступ да інфармацыі, пра фейкі, пра псіхоз
Про гэта мы можем тут размаўляць. Дарэчы, Андрей, да вас вот пытанне такого кшталту. У мяне былі днямі эксперты з Human Constanta, і мы разважалі в эфіры на тэму, як вот карыстаючыся там ці не карыстаючыся, а просто вымушаны улады уводзіць нейкія меры, там карантинныя, не карантинныя, але якія абмяжоўваюць у пэўным сэнсе правы і свабоды грамадзян. Зараз, калі мы кажам, узгадаючы пачатак нашай размовы, пра вось гэты даручэнне Лукашэнкі, які ён даў Вакульчыку, пра разабрацца з гэтымі блогерамі, журналістамі, якія запускаюць фейкі, і адразу ўзнікае такое пытанне: а ці не карыстаецца момантам дзяржава, каб вот, як кажуць, да пазногця ўзяць усіх гэтых незалежных журналістаў, гэтых блогераў непадкантрольных і гэтак далей? Ну, по вялікім рахунку, наша дзяржава і без таго яна адзначаецца тым, што самы вялікі кантроль над інфармацыйнай прасторай, ну, ва всялякім разе на еўрапейскай у Еўропе існуе. І таму сёння ёсць усе магчымасці ў дзяржавы пры жаданні ўзяць усіх пад яшчэ большы ціск. Тое, што з'яўляецца іншая нагода, коронавірус, напрыклад, ну да, гэта таксама можа быць. Зато это ж можна зрабіць так, ну вот прыгожа. Мы зараз там уводзім нейкія абмежавальныя меры таму, што мы тут клапоцімся, тое сёе, ну а потым забылі зняць гэтыя меры. Ну, я скажу, што, па-першае, як на мой погляд, я пакуль што не пабачу, што менавіта на журналісцкую супольнасць менавіта з гэтай нагоды павялічыўся ціск. З другога боку, я нават магу сказаць, што ну так, да, ёсць праблема распаўсюду фейкаў, і калі мы ўжо там колькі гадоў змагаемся з гібриднай вайной, з распаўсюдам фейкаў з боку, у першую чаргу, Расіі, ну мы бачым, што гэта ёсць праблема, і кожная краіна можа ёй сутыкнуцца. Таму я б не перавялічыў вагу гэтых словаў Александра Рыгоровича, але з іншага боку я ўжо бачу, што да, гэтымі словамі могуць ужо скарыстоўвацца і карыстаюцца дзеля дасягнення іншых мэтаў, якія не маюць ніякіх адносінаў ні да хваробы, ні да свабоды выказвання. Паўлюк, як да медыаэксперта, вот Андрей нагадаў тэму пра інфармацыйную агрэсію, якую і каранавірус не спыніў. Там тыдзень таму, можа крыху болей, як толькі там паспрачаліся Лукашенко з Пуціным, у каго ж сітуацыя горшая з каранавірусам у краіне, адразу пачаліся ў пэўных тэлеграм-каналах, з'явіліся такія допісы кшталту таго, што Беларусь там гіне ад каранавіруса, трэба папрасіць Пуціна, каб ён увёў сюды медыцынскія войскі і выратаваў беларусаў ад гэтай хваробы. Як з гэтым змагацца? Наколькі гэта, ну, такая была прахадная, просто закід такі, ці гэта адзін з момантаў гэтай гібриднай інфармацыйнай вайны, пра якую казаў Андрей? Ну, у гэтага ёсць шмат розных чыннікаў. Адзін чыннік, што сапраўды ёсць тыя, хто займаюцца распаўсюдам фейкаў і вот нейкіх правакуючых ці панічных заяваў, будучы на заробку. Ёсць тыя, хто гэта робіць таму, што так ім цікава, ці так яны знаходзяцца ў такім стане, што ім здаецца, што так правільна. А ёсць тыя, хто проста спрабуе разабрацца, што адбываецца, і даволі легкаверна прымаюць такія заявы. І гэта все розныя рэчы. І таму я бы падыходзіў да ўсяго гэтага з пытання, якую мэту перад сабой ставіў гэты чалавек. Бо чалавек можа і памыляцца. Фейк – гэта памылковая, можа быць, інфармацыя, а можа быць, наўмысна распаўсюджаная інфармацыя. І вот як пры расследаванні крымінальнага злачынства трэба разабрацца, які быў матыў, то і тут таксама трэба разбірацца. Што тычыцца увогуле самой пастаноўкі пытання, ці што рабіць, спыняць панічныя всякія заявы ў Фейсбуку і так далей, то адказныя сацыяльныя сеткі, той же самы Фейсбук, ужо увялі пэўныя меры. Напрыклад, зараз больш часу займае узгадненне рэкламы, бо ёсць мадэратар, які правярае, пра што гэтая рэклама. Больш актыўна рэагуюць на заявы людзей, што ёсць нейкая фейкавая інфармацыя ў допісах. І гэта самаарганізуецца і дае пэўны плён. Натуральна, што это не дае 100% плён, але пэўны імунітэт у людзей
людзей мусіць выпрацоўвацца. Іншае пытанне, што калі людзі, якія ёсць грамадскімі актывістамі і маюць аўтарытэт, і пры гэтым яны распаўсюджваюць плёткі, напрыклад, пра тое, што, напрыклад, Віцебск закрылі, вот пра гэта шмат хто напісаў з грамадскіх актывістаў, лідараў меркаванняў, пры тым, што гэтага не было. І вось журналісты-онлайнеры спецыяльна ездзілі рабіць рэпартаж, што ж там адбываецца ў Віцебску, бо вельмі настойліва казалі, і нельга было праверыць, уже не давяралі таму, што прадаюцца чыгуначныя білеты, прадаюцца білеты на аўтобусы, людзі ездзяць туды-сюды, но трэба было, каб журналісты праехалі і даказалі, все ж таки гэтага няма. Але такого кшталту рэчы будуць, бо калі людзі хвалююцца, калі есть недахоп інфармацыі, то всякія дзіўныя ідэі часам могуць увасабляцца ў чутках, якім людзі павераць. Андрэй, яшчэ адна тэма, якую хацеў закрануць, гэта затрыманне галоўнага рэдактара ежедневніка Сергея Сацука. Як вот журналісцкая супольнасць, рэакцыя на гэту падзею? Я, можа, крок назад зараблю, і калі я казаў пра тое, што тэма каранавіруса можа стаць падставай для захадаў, якія, магчыма, ніяк з ёй не звязаныя, але якія дазваляюць там пад шумок рабіць рэчы, якія раней было нельга рабіць. Вось затрыманне Сергея Сацука і крымінальная справа, на мой погляд, менавіта ёсць пацверджаннем гэтаму, бо мы ўсе ведаем, што ён ужо даўно хадзіў пад пагрозай крымінальнага пераследу, іншых момантаў пераследу, і больш за тое там былі ўжо і суды. Ён все гэта ведаў, ён чакаў, але менавіта вось якраз праз 4 дні пасля таго, як Александр Лукашенко прызваў усіх КДБ заняцца тымі, хто плёткі распаўсюджвае ў інтэрнэце з фэйкамі. Праз 4 дні Сергея Сацука затрымалі, і у мяне такое ўражанне, што проста хтосьці вырашыў скарыстацца такой магчымасцю, каб все гэта было, нагода была звязана са словамі Лукашука, з артыкулам праз 2 дні Сергея, абсалютна такім звычайным артыкуле, які быў надрукаваны ў ежедневніку, каб затрымаць яго з-за таго, каб пэўныя іншыя пытанні закрыць. І зразумела, меркаванне журналісцкай супольнасці, праваабарончай супольнасці, яно адназначанае. Мы заклікаем, па-першае, вызваліць Сергея, бо тая мера ўстрымання, якая была вось зараз да яго прымененая, на мой погляд, не мае ніякай абгрунтаванасці. Ну і па-другое, мы звязываем гэты пераслед з яго журналісцкай дзейнасцю. Паўлюк, мне цікава і тваё меркаванне на гэты конт, бо ты таксама у свой час быў пад пераследам па так званай справе Белта, і вот як ты лічыш, вот звязана з сабой, паміж сабой вот гэта ўсё каранавірус, затрыманне, ўсё гэта пераслед за прафесійную дзейнасць, ці можна вот давяраць словам, якія нібыта афіцыйныя, таму што ні дзяржкантроль, ні дэпартамент фінансавых расследаванняў афіцыйна как бы не пракаментаваў яшчэ сітуацыю, там прычыны затрымання і гэтак далей. Як ставіцца да ўсяго гэтага? Ну, найперш, я бы не рабіў высновы просто з-за таго, што это адбылося пасля, значыць, у выніку. Гэта магчыма, але не абавязкова. Магчыма, это была доўгая бюрократычная працэдура, якая нарэшце знайшла свой вынік. Мы это даведаемся тады, калі ўсё ж таки будзе нейкая інфармацыя па гэтай справе ўсё ж таки з'явіцца. Але зараз мы бачым, што это адбылося знянацку. Мы бачым, што гэта рабілася ў нейкім авральным рэжыме. Мы бачым, што ўжо працяглы час гэта справа ніяк не каментуецца. Пры тым, што дагэтуль, пакуль Сергей Сацук быў на волі, ён хадзіў на допыты, і ў вас у студыі таксама ён расказваў пра гэтую справу тое, што ён мог расказваць. І, ў прынцыпе, усе зацікаўленыя ведаюць прыкладна, пра што тут ідзе гаворка. Тут
Ёсць может быть вечная праблема з тым, што дазіравана хочуць даваць інфармацыю, але разам з тым по такой справе, раз она ёсць гучная, ёсць такі рэзананс, то на яе трэба рэагаваць. І калі ўжо вы закранули справу Белта, то на яе следчы камітэт рэагаваў. Я не кажу, што я задаволеным тым, як ён рэагаваў, але тым не менш давалася нейкая інфармацыя, давалася пацвярджэнне, абвяржэнне, расказвалася пра нейкі рух справы. Тут мы не бачым нават такога дазаванага інфармавання па справе Сацука. І мне падаецца, што тады, калі ўсё ж такі эта справа мусіць быць даступнай грамадству, мы зразумеем, чаму пра гэтую справу зараз нічога не кажуць. Андрей, я ведаю, што ўсё ж такі інфармацыя пра справу Сацука, вот Беларуская асацыяцыя журналістаў перадала гэтую інфармацыю і за мяжу адпаведныя міжнародныя структуры. Якая рэакцыя адтуль? Ну, самае першае, самае апошняй пакуль што гэта рэакцыя рэпарцёру, не самая першая, тут памыліўся. Рэпарцёру без межаў выступіў заявай прадстаўнік АБСЕ па пытаннях свабоды сродкаў масавай інфармацыі. Яны ўжо адрэагавалі, і мы ведаем, што будзе рэакцыя, камунікацыя паміж іншымі зацікаўленымі асобамі, з іншымі нашымі партнёрскімі ці арганізацыямі ці урадавымі арганізацыямі, будзе камунікацыя з урадам Беларусі. Я думаю, што гэта пытанне зараз таксама можа, як у свой час, дарэчы, пытанне справы Белта, і оно будзе вырашацца не толькі на ўзроўні следчага камітэту. Ну, але от памятаючы прыклад, да прыкладу, той же самай справы Белта, справы Белалегіёна і гэтак далей, ёсць спадзяванні, што розгалас будзе мець нейкі станоўчы ўплыў на развіццё сітуацыі. Ну, зразумела, я лічу, што нават не розгалас, а хутчэй рэакцыя ўнутры краіны, рэакцыя за мяжы краіны, яна можа свой уплыў мець на тыя рашэнні, якія будуць прымацца тут. Паўлюк, Андрей вот сказаў, што пакуль што я асабліва не бачу, каб вот сітуацыя з каранавірусам уплывала на тое, што там нейкі узмацніўся ціск на журналістаў і гэтак далей. Тым не менш, учорашняя інфармацыя пра сённяшнюю падзею, калі акрэдытаваць журналістаў на пасяджэнне камітэта па правах чалавека і СМІ у палаце прадстаўнікоў, вот сёння яно было гэтае пасяджэнне, под такой афіцыйнай адмазкай, што вы ж ведаеце сітуацыю з каранавірусам, і мы тут абмяжоўваем усё ж такі кантакты, акрэдытавалі толькі, запрасілі дакладней толькі Белта, усім астатнім тым же самым навінам Бай адмовілі. Ці не ёсць гэта вот такая ўжо першая прыкмета таго, што карыстаюцца момантам? Ну, я бы сказал, што калі спачатку казалі пра эпідэмічную сітуацыю, то потым сказалі, я бачу цытату Давыдзікі пра тое, што я проста не давяраю вам. І вось тут уже атрымліваецца падзел на тых, каму давяраюць, каму не давяраюць, і то бок Бог нероўна дзеляць. Я хочу звярнуць увагу на тое, што афіцыйна такая пазіцыя не павінна быць, бо мы мусім мець роўныя правы доступу да інфармацыі, і неважна, гэта дзяржаўныя ці недзяржаўныя журналісты, яны, ну, ці замежныя журналісты, акрэдытаваныя ў Беларусі, яны усе маюць аднолькавыя правы доступу да гэтай інфармацыі. Таму вось гэта, мне падаецца, вельмі прыкры прыклад. Разам з тым, калі браць доўгую гісторыю журналістыкі ў Беларусі, можна заўважыць, што ў нас перыядычна такое бывае. То ў нас адбываюцца нейкія паседжанні, на якія не ўсіх клікаюць, а потым аказваецца, што яны былі адкрыты, то у зале суда месца не знаходзіцца. Но это не цяперашняя практыка, это я за доўгія гады кажу. Все гэтыя прыёмчыкі мы бачылі, тым не менш яны не даюць сапраўднага выніка, і што хацелі тым, што там не будзе журналістаў, допустим, ад агенцтва «Белапан».
яны не зададуць пытанне на этом паседжанні, нельга задаваць пытанне, яны не напішуць тое, што там абмяркоўвалі, так там в прынцыпе будуць сказаць тое самыя чыноўнікі, што потым мы прачытаем у Белта. Я просто не бачу нават мэтазгоднасці ў такіх абмежаваннях. Я скажу, што яны нават калі яны тыя, хто гэта абмежаванне ўводзіў, пэўныя мэты мелі на ўвазе, так я думаю, будзе супрацьлеглыя мэты, бо калі нам не даюць інфармацыі, калі нешта хаваюць, калі не даюць доступ незалежным журналістам да гэтай інфармацыі, ну, значыць, яны штосьці хаваюць, да? Значыць, ёсць што хаваць. І гэта проста будзе супрацьлеглы вынік ад тых мераў, якія былі прыняты. Я ўжо не кажу пра сугуба прававую працэдуру. Дарэчы, вот уже на завяршэнне нашай размовы хацелася б такую тэму закрануць, ну, вярнуцца дакладней да тэмы вот зварота Беларускай асацыяцыі журналістаў да Міністэрства аховы здароўем, пра празрыстасць і гэтак далей. Усё ж такі, Андрэй, я разумею, што все мы хочам, каб нас пачулі, каб да нас прыслухаліся, каб сапраўды мы адзін другому насустрач ішлі. Але якія вот, судзячы па тым, што ніякай рэакцыі, так здаецца, вельмі актыўна, тут табе ў тэлеграм-канале адразу нейкая там рэакцыя, хай і з'едлівая нейкая была, там, можа быць, у Фейсбуку таксама адказвалі, а тут маўчок. Вот якія чаканні? Ці атрымаецца дамагчыся гэтай вось празрыстасці і паўнаты падачы інфармацыі ад таго ж самага Міністэрства аховы здароўя, а ў ідэале ад усіх міністэрстваў? Дарэчы, калі ўжо зрабіць не крок назад, а некалькі крокаў, шмат гадоў таму мы праводзілі даследаванне адкрытасці дзяржаўных органаў, і Міністэрства аховы здароўя заўсёды было на самых апошніх месцах. Як не дзіўна, менавіта Міністэрства аховы здароўя звычайна аказвалася ўнізе такого умоўнага рэйтынгу адкрытасці дзяржаўных органаў БАЖ. Мы бачым, што калі пачалась гэта эпідэмія, ну, журналісты былі нават здзіўлены, што насамрэч міністэрства пачало, здаецца, рабіць пэўныя захады для того, каб даваць інфармацыю, і з гэтым былі звязаныя тыя пазітыўныя ацэнкі яго дзейнасці ў гэты перыяд. Потым мы бачым, што ўсё вяртаецца да звычайнай у краіне практыкі закрытасці органаў. І гэта практыка, яна не толькі на такім уласным узроўні людзей, якія даюць гэту інфармацыю ці не. У нас ёсць некалькі там указаў прэзідэнта, іншых нарматыўных актаў, якія забараняюць, напрыклад, дзяржслужачым даваць інфармацыю без дазволу іх кіраўніцтва, ну і гэтак далей. Гэта практыка, гэта палітыка беларускай дзяржавы, якая хацела б трымаць, вяртаўся да сваіх першых словаў, трымаць пад кантролем усю інфармацыйную прастору і даваць насельніцтву толькі тую інфармацыю, якая яна лічыць пажаданай, якую можна даваць. І зразумела, гэта не мае аніякіх адносінаў да Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь, якая гарантуе кожнаму права на атрыманне поўнай, дакладнай, аператыўнай інфармацыі. І вось менавіта дзеля выканання гэтых канстытуцыйных палажэнняў мы працуем, спрабуем намагчыся, каб сітуацыя палепшылася, мы бачым, што тэарэтычна гэта можа быць. Паўлюк, ну і на заканчэнне вот твае словы, ну, як найперш, як можа быць, журналіста. Ўсё ж таки, зараз я не адзін раз сустракаў такое параўнанне, што, вот памятаеце, як было падчас трагедыі на Чарнобылі, калі хавалі ад усіх інфармацыю, не давалі праўду, і робяць людзі такія высновы, што такое адчуванне, што вот мы жывем зараз, як тыя ж самыя нашыя бацькі пры Чарнобылі, зараз тая ж самая сітуацыя паўтараецца. Наша лепшая савецкая медицина, але і лепшыя савецкія традыцыі атрымання інфармацыі. Што, як мы ўжо гаварылі, і спараджае гэтыя фейкі. Як змагацца з фейкам? Твая парада нашым прэс-службам міністэрстваў розных і ведомстваў.
Калі казаць канкрэтна па сітуацыі з распаўсюдам каранавіруса, то было бы варта, каб у нас пресс-служба Міністэрства аховы здароўя не рабіла такія слоўныя, заблытаныя паведамленні, а давала проста таблічку з інфармацыяй, плюсы, мінусы, што адбылося. Дайце лічбам сказаць сваё слова. Было б варта, каб взяли прыклад хаця бы з Расіі, дзе ёсць мапа, на якой нанесена інфармацыя, дзе якія захворванні былі зафіксаваныя. То бок гэта інфармацыя даступна нават калі браць саюзную дзяржаву, то вот, у адной частцы саюзной дзяржавы гэта інфармацыя даступна, у іншай лічыцца, што это будзе небяспечна для грамадзянаў. І, канешне, з другога боку, нельга распаўсюджваць, раскрываць врачебную тайну. Гэта сапраўды правільна, і вот за гэта Міністэрству аховы здароўя можна падзякаваць. Дзякуй вялікі. Большая адкрытасць, большая празрыстасць, больш інфармацыі, менш фэйкаў. З фэйкамі змагацца трэба праўдай і поўнай інфармацыяй. Гэта жыццё нас гэтаму вучыць. Андрэй Бустунец, Паўлюк Быкоўскі, Зміцер Лукашук, сумесны стрым, Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас.